Как раз таки пытання про дзеянні конкретныя, которые прадпрымаюцца чальцамі кабінета і кабінетам увогуле. Зараз такое пытанне ёсць для Павла Павловича Латушкі. Ці ўзнімалася пытанне з чыноўнікамі Еўразвяза аб сінхранізацыі санкцый паміж рэжымам Лукашэнкі і Расіі, і калі так, дык што яны на яго адказваюць? Дякую за пытанне, хаця не аднойчы мы ўжо адказвалі на яго. Напэўна, кожная сустрэча, якая адбываецца ў мяне, я перакананы, што ў Светланы Георгіевны, у Валерія Георгіевича, яна прысвечана менавіта пытанню сінхранізацыі, гарманізацыі санкцый у адносінах да Расійскай Федэрацыі Лукашэнкі. Сінхранізацыя не адбываецца, прымаюцца пакеты адносна Расіі, калі-нікалі адносна да рэжыму Лукашэнкі. Гарманізацыя не адбываецца, бо яна блакуецца, на жаль, некаторымі членамі Еўрапейскага Саюза. Мы ведаем публічны кейс, звязаны з Партугаліяй, якая фактычна блакавала прыняцце новых пакетаў санкцый у адносінах да рэжыму Лукашэнкі, ставячы пытанне аб зняцці санкцый на беларускі калій. І для нас мінулы год гэта каштавала вялікай працы і вельмі шмат часу. На жаль, гэта была праца на абарону таго, што ўдалося раней прыняць, раней пераканаць еўрапейскіх партнёраў увесці санкцыі на беларускі калій. Мінулы год мы проста баранілі тое, каб яны не былі знятыя. Гэта мільярды долараў, якія дасталі з кішэні Лукашэнкі, яго памагатых паплечнікаў, бо гэта карупцыйныя схемы перадусім. Гэта не тычыцца заробкаў шахцёраў, гэта тычыцца перадусім таго, што траціць рэжым Лукашэнкі. Гэта пытанне абмяркоўвалася пры канцы года падчас маёй сустрэчы з упаўнаважаным Еўрапейскага Саюза па санкцыйнай палітыцы Саліванам, абмяркоўвалася з прадстаўніком МЗС Германіі Лютенбергам у Берліне і таксама, все кажу пра снежань, з нацыянальным каардынатарам Францыі Лакотам. На жаль, пакуль сітуацыя патавая, але сёння таксама падчас сустрэчы з міністрам замежных спраў Польшы, з міністрам па еўрапейскіх справах Польшы мы падымалі гэтае пытанне, каб з гэтага пату выйсці, менавіта разблакаваць блакаванне чарговага моцнага санкцыйнага пакету ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Адзін з спосабаў, які мы бачым на сённяшні дзень, гэта магчымае прыняцце праваабарончага санкцыйнага пакету. І мы дамовіліся, што мы польскаму боку прапануем такі пакет. Але прашу зразумець, мы прапануем і мы прапаноўваем у пісьмовым выглядзе, вельмі дэтальна, абгрунтоўваючы, прапісваючы ўсе крокі, но, на жаль, не мы падпісваем санкцыйныя дакументы. Праводзім столькі сустрэч, колькі ніколі не праводзілася, но, на жаль, не мы прымаем гэта рашэнне. Але мы прапануем праваабарончы пакет. Напрыклад, мы ведаем, што зараз палітзняволеныя выкарыстоўваюцца як працоўная сіла для вытворчасці рознай прадукцыі, якая пазней прадаецца як мінімум у больш чым 20 краінаў свету. І менавіта гэтая прадукцыя можа патрапіць пад санкцыі, і гэтыя санкцыі могуць быць больш моцнымі і больш шырэйшымі, чым раней прымаліся на працягу апошняга года. Такую прапанову мы ўнясем. І была таксама папярэдняя згода з боку міністра замежных спраў Польшы, каб мы прапанавалі вялікі персанальны санкцыйны пакет па персанальных санкцый. Такая прапанова будзе ўнесена. І мне цяжка растлумачыць, напрыклад, чаму Злучаныя Штаты Амерыкі не ўводзяць санкцыі фінансавыя на карэспандэнцкія рахункі дзяржаўных і прыватных банках у доларах США. Хаця гэтае пытанне падымаецца кожны раз. І падчас стратэгічнага дыалогу ў Вашынгтоне яно зноў было паднята. Так што я хацеў бы прасіць усіх тых, хто ставіць гэтае пытанне, таксама пішыце лісты ў Міністэрстве замежных спраў, пішыце лісты ў Еўрапейскую камісію, Еўрапейскую службу знешніх дзеянняў, амерыканскім партнёрам, пішыце, бо не толькі мы змагаемся за санкцыі, гэта патрабуе і беларускае грамадства, якое хоча зменаў у нашай краіне. Дзякую.